Ми спробували ремейки, сіквели, приквели, кросовери. Не працює нічого. Нам капці. Ми мусимо знайти спосіб відтягнути молодь від телефонів назад у кінотеатри. Може, зробимо екрани вертикальними? Гэта будзе каштаваць вельмі дорага. Но няхай акторы здымаюць самі сябе на айфоны. Хутчэй за ўсё прафсаюзы выбухнуць, але мне падабаецца. А можа, замест аднаго трохгадзіннага фільма дужа доўга паказваць аднахвілінныя фільмы адзін за адным. Ух, выдатна. Веганскі попкорн. Веганскі попкорн. Але ж ён і так веганскі. Зрабіць яго больш веганскім. І знак паболей. У нас было 2D, у нас было 3D. Так. А што наконт яшчэ аднаго фільма пра супергерояў? Нарэшце ты гэта сказаў. А што калі ўсё прасцей, чым здаецца? У сэнсе, можа нам просто памяняць назвы? Памяняць назвы? Мы правялі даследаванне ў Ютубе, Інстаграму і Тыктоку. То бок мы пераназавём фільмы «Выкупленне з Шоушэнку». Незразумела. Што такое гэты ваш Шоушэнк? Так, што наконт «Нявінны чалавек збягае з турмы»? Шок. Так, альбо школьны бухгалтар падманвае паліцыю. Добра, але маё улюбёнае. Мужик паўзе па гаўну 3 кіламетры. Угар. Святы прадзюсар. Што бы ты хутчэй паглядзеў? Аквамена? Альбо чувак затрымлівае дыханне пад вадой. Шок-кантэнт. Другое, ты паглядзеш «Забіць Біла»? Альбо гэтая псіхічная ніяк не спыніцца. Вось гэта. Апенгеймера назовём «Задрот-навуковец стаў суперсексі». Нашмат лепей. А піла стане. Гэты прыём выратуе вам жыццё. Так. Каму цікавы Рокі 8? Рокі супраць Крыда HD з пасылкай у апісанні. Дык вось што нас выратуе. Пакуль мы займаемся назвамі, падвысьце цэны білетаў, таксама кошт папкорну і падвойце колькасць рэкламы перад фільмамі. Так, сэр. Як яны ламануцца ў кінотэатры? Тюмля.